Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої хлопчики і дівчинки. З вами Усмішка і час казки. А сьогодні почитаємо з вами книжку «Ах, яка цудовна країна Панама». Жылі сабе некалі мядзведзік і тыгрык. Жылі яны на беразе ракі, там, дзе ўецца дымок, побач з вялікім дрэвам. А яшчэ ў іх быў човен. Яны жылі ў маленькай, утульнай хатцы з комінам на даху. Добра нам жывецца, бо мы маем усё, што душа пажадае, казаў тыгрык. І нам няма чаго баяцца, таму што мы да таго ж яшчэ і моцныя. Праўда, мядзведзю? Праўда, адказваў яму мядзведзік. Я моцны, як мядзведзь, а ты моцны, як тыгр. І больш нічога нам не трэба. Мядзведзік кожны дзень будзіў рыбу. А тыгрык хадзіў у грыбы. Мядзведзік кожны дзень гатаваў ежу, таму што ён быў добры кухар. Вам, спадару тыгру, рыбу з соллю і перцам ці з цытрынай і цыбуляй? Усё разам, адказваў тыгрык, і порцыю паболей. І сапраўды, ім вельмі добра жылося там, у маленькай утульнай хатцы на беразе ракі. Але аднойчы па рацэ міма іх хаткі праплывала скрыня. Мядзведзік выцягнуў яе з вады на бераг, абнюхаў і прамармытаў. О, бананы! Скрыня сапраўды пахла бананамі. А што было на ёй напісана? Панама, прачытаў мядзведзік. Скрыня прыплыла з Панамы. Ага, а Панама пахне бананамі. О, Панама – гэта краіна маёй мары, сказаў мядзведзік. І ён пабег дадому і да самай ночы расказваў тыгрыку пра Панаму. Ведаеш, у Панаме, распавядаў ён, усё нашмат цудоўнейшае, таму што вся Панама з гары дадолу пахне бананамі. Панама – краіна нашай мары, тыгр. Заўтра мы адразу ж выправімся ў Панаму. Што ты на гэта скажаш, тыгру? Ну, заўтра адразу ж і пойдзем, сказаў тыгрык, таму што нам няма чаго баяцца мядзведзю. Але абавязкова возьмем з сабой і маю тыгра-качку.
Наступнай раніцай яны падняліся значна раней, чым звычайна. «Калі не ведаеш, куды ісці, – сказаў мядзведзік, – тады перш за ўсё трэба мець указальнік». І з той самай скрыні ён змайстраваў дарожны указальнік. «Яшчэ трэба ўзяць з сабой маю вуду», – сказаў мядзведзік, «бо калі ёсць вуда, тады заўсёды будзе і рыба. А калі ёсць рыба, тады не давядзецца галадаць». «А калі не давядзецца галадаць, то няма чаго і баяцца. Праўда, мядзведзю?» Потым тыгрык узяў яшчэ і чырвоны рондаль. Мядзведзік узяў яшчэ чорны капялюш, і яны выправіліся ў дарогу, згодна з указальнікам, уздоўж ракі ў адным кірунку. «Гэй, мядзведзік, гэй, тыгрык, ці ж вы не бачыце, што па рацэ плыве бутэлька, а ў ёй цыдулька? Можа, там пасланне пра пірацкі скарб?» Ох, але позна, бутэлька ўжо праплыла міма. «Прывітанне, мыш», – сказаў мядзведзік. «Мы ідзём у Панаму. Панама – краіна нашых мараў. Там усё зусім інакш і ўсё нашмат большае, чым тут». «Пі-пі, большая за нашу мышыную нару?» – здзівілася мыш. «Гэтага не можа быць». «Ну, але што мышы ведаюць пра Панаму? Нічога, нічога, нічагусенькі». Ідучы далей, яны зазірнулі да старога ліса, які акурат збіраўся адзначыць свае народзіны разам з гуссю. «Як прайсці нам да Панамы?» – спытаў мядзведзік. «Налева», – адказаў ліс, не задумваючыся нават, бо не хацеў, каб яму перашкаджалі. Але пайсці налева было памылкай. Лепей бы яны таго ліса не пыталіся. Потым нашы падарожнікі сустрэлі карову. «Як прайсці да Панамы?» – спытаў мядзведзік. «Налева», – адказала карова, «таму што па правы бок жыве селянін. А там, дзе жыве селянін, не можа быць Панамы». Але і гэта было памылкай. Таму што, калі ўвесь час ісці налева, куды прыйдзеш урэшце? Ну, дакладна, менавіта туды, адкуль прыйшоў. Неўзабаве яшчэ і дождж пачаўся. Вада крапала з неба, крапала, крапала, крапала. «Ох, каб толькі моя тыгра-качка не намокла», – сказаў тыгрык, «а так я нічога не баюся». «А дзе ж гэта ваш цудоўны парасон, мядзведзік і тыгрык? Вісіць дома, каля дзвярэй? Эх, эх». Увечары мядзведзік зладзіў з 2 жалезных бочак схованку ад дажджу. Сябры распалілі вогнішча і селі каля яго грэцца. «Як добра», – сказаў тыгрык. «Калі ў цябе ёсць сябра, які ўмее майстраваць схованкі ад дажджу, тады можна нічога не баяцца».
Калі дождж скончыўся, мядзведзік і тыгрык пайшлі далей. Неўзабаве яны прагаладаліся, і мядзведзік сказаў: «У мяне ёсць вуда. Пайду налаўлю рыбы. А ты чакай мяне пакуль пад гэтым дрэвам, тыгру. Распалі невялікае вогнішча, каб пасмажыць рыбу». Але паблізу ракі не было. А там, дзе няма ракі, няма і рыбы. А дзе няма рыбы, там і ад воды карысці ніякай. Добра, што тыгрык умеў збіраць грыбы, а то сябры, напэўна, памерлі б з голаду. Калі маеш сябра, які ўмее знаходзіць грыбы, сказаў мядзведзік, можна нічога не баяцца. Праўда, тыгра? У хуткім часе яны сустрэлі зайца і вожыка, якія неслі дадому сабраны ўраджай. «Хадземце да нас», – сказалі тыя. «Можаце пераначаваць у нас, мы радыя кожнаму госцю, які можа нам нешта распавесці». Гаспадары уладкавалі мядзведзіка і тыгрыка на утульнай канапе. «Вось ты канапа», – сказаў тыгрык, – «самая цудоўная рэч на свеце. У Панаме купім сабе такую ж. Тады ў нас сапраўды будзе ўсё, чаго душа жадае. Згода?» «Згода», – адказаў мядзведзік. А потым мядзведзік увесь вечар расказваў гаспадарам пра Панаму. Панама – гэта краіна нашай мары, таму што Панама з гары дадолу пахне бананамі. Праўда, тыгра? А мы яшчэ ніколі і не бывалі далей за той канец нашага поля, сказаў заяц. Краіна нашай мары да сённяшняга дня было наша поле, таму што на ім расце збажына, якой мы харчуемся. Але цяпер краіна нашай мары таксама Панама. Якая ж цудоўная Панама, праўда, вожык? Мядзведзік і тыгрык заснулі на той самай утульнай канапе. І гэтай ноччу усе чацвёра снілі Панаму. Аднаго разу мядзведзік і тыгрык сустрэлі на сваім шляху варону. «Птушкі – недурныя істоты», – сказаў мядзведзік і спытаў варону, якой дарогай ім ісці. «Кар, дарогай куды?» – удакладніла варона. «На свеце ёсць сотні і тысяч дарог». «У краіну нашай мары», – сказаў мядзведзік. «Там усё па-іншаму. Там усё нашмат прыгажэйшае і такое вялікае». «Кар, гэтую краіну я вам, вядома, магу паказаць», – сказала варона. «Таму што птушкі ведаюць усё. А ну, ляціце за мной. Хлоп, хлоп». І яна знялася на ніжнюю галіну вялікага дрэва, потым вышэй і яшчэ вышэй. Сябры не ўмелі лятаць і таму мусілі караскацца. «Толькі не адпускай мяне, мядзведзю!» – крычаў тыгрык. «А то у маёй тыгракачкі паламаецца кола». «Вунь, глядзіце!» – сказала варона. «Гэта яна, ваша Панама!» І абвяла крылом далягляд. «Ах,
Усклікнуў тыгрык. Якая прыгажосць! Праўда, мядзведзю? Уго, нашмат прыгажэй за ўсё, што я бачыў у сваім жыцці, сказаў мядзведзік. Толькі ж перад іхнімі вачыма было нішто іншае, як рака і мясціны, дзе яны заўсёды жылі. А вунь там, сярод дрэваў, маленькая хацінка. Проста яны ніколі раней не бачылі ўсяго гэтага зверху. О, дык гэта ж Панама, сказаў тыгрык. Хадзем, нам трэба спяшацца далей да ракі. Там мы пабудуем маленькую, утульную хатку з комінам на даху. Нам же няма чаго баяцца мядзведзяў. Яны злезлі з дрэва і неўзабаве дашлі да ракі. Вох-вох, а дзе ж ваш човен, мядзведзік і тыгрык? Ляжыць сабе на беразе ракі каля вашай хаткі. Як добра, радаваўся тыгрык, калі ёсць сябра, які можа змайстраваць плыт. Тады можна нічога не баяцца. І яны спусцілі плыт на ваду і хутка апынуліся на другім беразе. Асцярожна, мядзведзю, глядзі, каб мая тыгра-качка не ўпала ў ваду. Яна не надта добра плавае. І яны пайшлі ўздоўж ракі. І мядзведзік сказаў: «Можаш спакойна ісці следам за мной. Я ведаю дарогу». «Ну, тады нам можна нічога не баяцца», – сказаў тыгрык. І яны ішлі і ішлі, пакуль не апынуліся каля невялічкага мастка. Гэты масток калісьці пабудаваў мядзведзік. Яны былі ўжо зусім недалёка ад кустоў, сярод якіх стаяла іх маленькая хатка, але мастка яны не пазналі, таму што рака за прамінулы час крыху пашкодзіла яго. «Так, мост трэба адрамантаваць», – сказаў тыгрык. «Паднімі дошку знізу, а я патрымаю зверху. Толькі асцярожна, каб моя тыгра-качка не пакацілася ў ваду». Гэй, мядзведзік, гэй, тыгры, глядзіце, па рацэ ізноў плыве нейкая бутэлька з цыдулькай. Там можа быць нейкае тайнае пасланне. Ну, хіба ж вас не цікавіць сапраўдны пірацкі скарб у міжземным моры? Ну, але ж позна, бутэлька ўжо праплыла. На тым беразе ракі яны знайшлі ўказальнік. Ён ляжаў павалены ў траве. «Што ты там бачыш, тыгру?» «Дзе?» «Ну, ды вось тут. Дарожны ўказальнік». «А што на ім напісана?» «Нічога, я ж не ўмею чытаць». «Угу. Парагвай?» «Не». «Пантофлі?» «Ну, не, дурненькі». «Панама». «Панама». «Тыгру, мы ў Панаме, у краіне нашай мары. О, хадзем, будзем танчыць з радасці». І яны пачалі радасна скакаць і кружыцца. Але ты ўжо, напэўна, здагадаўся, што гэта быў за ўказальнік. Здагадаўся? Так, слушна. І калі яны
Прайшлі яшчэ крыху, то выйшлі да збуцвелай хаткі з комінам на даху. «Гэй, тыгру!» – крыкнуў мядзведзік. «Скажы, што ўбачыш вон там?» Хатку мядзведзю. «Чароўна, цудоўная, прыгожая хатка з комінам. Найпрыгажэйшую хатку я бачу. Мы маглі б там жыць. Як тут ціха і утульна, тыгру. Толькі прыслухайся. Вецер і дождж трохі выпетралі іх старую хаціну, так што яны яе не пазналі. Дрэва і кусты падраслі, всё стала крыху большае. «О, тут усё нашмат большае, мядзведзю!» – скрыкнуў тыгрык. «Ах, якая ж чароўна, цудоўная і прыгожая Панама, праўда?» І яны взяліся рамантаваць дом. Мядзведзік зрабіў дах, стол, 2 крэслы і 2 ложкі. «Перш-наперш мне патрэбна крэсла-гушкалка», – сказаў тыгр. «І інакш я не змагу гушкацца». І ён змайстраваў крэсла-гушкалку. Потым яны насадзілі ў садзе розных раслін. І неўзабаве ўсё было такое ж прыгожае, як і раней. Толькі цяпер ім жылося яшчэ лепш. Яны набылі сабе канапу з плюшу, мягкую-мягкую. Маленькая хатка у кустах здавалася мядзведзіку і тыгрыку цяпер такой прыгожай, як ніякае іншае месца на зямлі. «Ах, тыгру!» – кожны дзень паўтараў мядзведзік. «Як добра, што мы знайшлі Панаму, праўда?» «Так», – адказваў тыгрык, – «гэта краіна нашай мары. Цяпер можна ніколі не сыходзіць адсюль». «Ты думаеш, што ім тады было б лепш проста заставацца дома? Ты думаеш, што ім лепш было б увогуле не выпраўляцца ў далёкую дарогу?» Ды не, бо тады яны б не сустрэлі б ліса і варону, і зайца з вожыкам не сустрэлі б, і ніколі б не даведаліся, якой утульнай можа быць такая вось цудоўная, мяккая канапа з плюшу. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч!